П'яныя казакі, якія прывязваюць жанчын да хвастоў сваіх коняў і цягаюць па дарогах. Паўстанцы, якія эканомяць кожны набой і перасоўваюцца ў лесе, як туземцы маоры. Хітрыя жыткі гандлююць гарэлкай, сяляне нічога не разумеюць і п'юць. Вось ландшафт успамінаў брытанца Фортэскю Андерсана, які стаў сведкам падзеяў 63-го году на Гарадзеншчыне. Нават у турме пасядзеў як шпіён. А з вами Васіль Калач у відэапраекце «Беларусь 1863». Будзем размаўляць пра студзеньскае паўстанне, больш вядомае нам як паўстанне Каліноўскага. Што гэта было? Навошта, пра якіх яго герояў і антыгерояў мы ніколі не чулі? Дзе праўда, а дзе міфы? Сёння пра гісторыю брытанскага шпіёна Андерсана. Што ж, пачынаем. Усё, што я буду казаць, мы ведаем з кнігі Андерсана, якую той напісаў адразу, як вярнуўся на радзіму ў 1864 годзе. «Seven Months Residence in Russian Poland». У назве фігуруе руская Польшча, то бок былая рэч паспалітая, пад расейскім панаваннем. Так казалі ў заходняй Еўропе, каб адрозніць, бо іншыя часткі былі пад уладай Прусіі ды Аўстрыі. Але чакайце, як ён наогул да нас трапіў, гэты брытанец? Андерсон – малады выпускнік Оксфорда, атэставаны прапаведнік-пратэстант. Ён з нагоды пазнаёміўся з 20гадовым графам Александрам Біспінгам, а той з роду вестфальскіх немцаў, якія валодалі землямі на Гарадзеншчыне. Ну і Біспінг запрашае брытанцаў госці, а на календары 1863 год. Пачатак кнігі, вясёлыя падарожныя нататкі, корчмы, дажынкі, паляванне, мясцовая кухня, самавар, якога аўтар ніколі не бачыў, п'яныя сяляне, жыткі ў корчмах. Цікава, што гарэлку ён упарта называе віскі. У кожнай вёсцы ёсць 3 ці 4 габрэі, што прадаюць віскі. Гэта праклён усяго краю. Дамы гэтых габрэяў, корчмы, можна сустрэць уздоўж дарог на адлегласці прыкладна мілі адзін ад другога. І выпіўка такая танная і моцная, што п'янства стала агульна пашыранай з'явай. І, здаецца, ніякага паўстання няма. Падумаеш, шмат салдатні на вакзалах ці вось дробязь. Цяжка атрымаць дазвол нават на паляўнічую зброю. І з такой драбязы з кожным днём аўтар разумее – край на асадным становішчы, а расійская салдатня на кожным кроку. І тут ужо не да смеху. Якой аўтар убачыў расійскую армію? Вышэйшая ланка расійскай арміі – імператарская гвардыя. Афіцэры там прыгожыя, адукаваныя, часта немцы ці шведы. З імі можна паразумецца па-французску, але ўсе як адзін яны не разумеюць, што наогул яны тут робяць, і мараць хутчэй вярнуцца ў Пецярбург. Далей пяхота, шэрагоўцы. Нізкі лоб, высокія скулы, кірпаты нос. Гэта цытата, калі што. Дзяржава дае ім зброю. Шынель, шапку, а рэшту вопраткі шукай сам. Таму і выглядаюць яны, такое сабе. Андерсон піша. Расійская армія самая намуштраваная ў Еўропе, але далёка не самая добраапранутая. Як намуштраваная, пакуль камандзір пільнуе. На маршы яны паляць люлькі, трымаюць зброю абы як. Цікавы момант. Раней на маршы салдатушкі-рабятушкі і песні спявалі, але пасля камандаванне песні забараніла. Калі ведаеце, чаму забаранілі жаўнерам спяваць, пішыце ў каментарах, добра? Бо гэта звязана акурат з паўстаннем. А яшчэ, апроч селядца і сала, жаўнеры ядуць чорны хлеб. Часам паліты алеем для чыгуначных рэек. Не рэкамендую паўтараць. Але самы цікавы элемент – казакі з Дону. 10-12 казакоў заўжды едуць наперадзе калоны салдат. Выведка. Зазвычай п'яныя, бо ў кожным двары, каля кожнай карчмы яны патрабуюць выпіць. І пад канец дня ўжо ледзьве сядзяць у сёдлах. Чытаем. Пакуль яны, казакі, могуць дастаць віскі, іх нішто больш не турбуе. Калі ж хто адмовіць іх патрабаванням, яны вернуцца ўночы, пусцяць дымам будынкі няшчаснага гаспадара і не будуць вагацца перад здзяйсненнем іншых, больш жудасных учынкаў. Неяк селянін данёс на свайго землеўласніка. Маўляў, той вось вярнуўся толькі што з лесу, быў у паўстанцаў. І вось вынік. Неадкладна быў дасланы атрад казакаў, якія паланілі таго землеўласніка. І ў пакаранне за тое, што жыхары вёскі адразу не паведамілі аб вяртанні паўстанца, спалілі вёску і літаральна ўзаралі зямлю, на якой стаялі хаты. Выпадкі спальвання казакамі вёсак і ваколіцаў не адзінкавыя. Спалілі, узаралі зямлю, а людзей у Сібір.
Казакі – гэта карнікі, найбольш зненавіджаная катэгорыя расіянаў, садысты з нагайкамі. Могуць і жанчынаў прывязаць да хвастоў сваіх коняў і цягаць па дарогах, чтоб непавадна было. Але што там паўстанцы? Панове і паненкі, калі наш праект вы лічыце вартым, чакаем на падабайку, падпіску і данат, калі вам бяспечна. Гэта патрэбна, каб мы маглі працягваць працу і распавядаць нашу праўдзівую гісторыю. Дзякую. Калі верыць кнізе, Андерсэн не меў прамога дачынення з ляснымі людзьмі, інсургентамі. Магчыма, ён трымаўся гэтай версіі, каб нікому не нашкодзіць, бо кнігу ён пісаў па гарачых слядах, за мяжой, а яе героі застаюцца на месцы. У кожным разе тактыку інсургентаў ён апісвае і вельмі цікава. Паўстанцы ваююць як маоры ў Новай Зеландыі, правіраючыся ў потай сярод дрэў і хмызоў, непраходных лясоў. Зрабіўшы стрэл, яны кідаюцца на зямлю і паўзком перамяшчаюцца на іншае месца, дзе перазараджаюцца. Недахоп амуніцыі і небяспека прыцягнуць увагу непатрэбнай стралянінай разам зрабілі іх вельмі асцярожнымі, і яны рэдка дазваляюць сабе стрэліць, калі не ўпэўнены, што іх стрэл здолее забіць ворага. То бок, гарады, мястэчкі, чыгунка пад кантролем рускіх, а ў лясах іхняя ўлада сканчаецца. Туды ўжо без казакоў лепш не савацца, аднак сярод хмызоў і дрэў вершніку казаку, звыкламу да степавых прастораў ці выпраставаных вуліц, дзе можна ганяць як дурны, вельмі не салодка прыходзіцца, але аб гэтым будзе асобны выпуск. Як, з чым і з кім ваявалі паўстанцы. Вернемся да нашага англічаніна і яго ўспамінаў. У гарадах і мястэчках Андерсэн стае сведкам масавай салідарнасці людзей. Уражваюць яго, безумоўна, жанчыны. Колер паўстання чорны, жалоба па забітых. Жанчыны носяць чорны строй, хоць гэта і забаронена, нягледзячы нават на тое, што азвярэлыя жандары могуць накінуцца ды парваць адзежу на шматкі, на вуліцы, на жанчыне. Акупанты спрабавалі імітаваць нармальнасць і ладзіць банкеты, балі, але ніхто з мясцовых адэкватных людзей туды не ходзіць. Расійскія афіцэры п'юць у адзіноце. Гэта вельмі трапна і саркастычна апісана ў кнізе, раю пачытаць. Аўтар апісвае шмат гісторыяў. Вось чалавек на фота. Арыстакрат Віктар Стажынскі. Лічыў паўстанне памылкай, а яго расіяне на падвал. Праз пару месяцаў жонка не змагла яго пазнаць. Ад чалавека застаўся шкілет. Валасы сівыя, яго выслалі на руднікі. Ці вось землеўласнік вырашыў папярэдзіць праваслаўнага бацюшку, што побач у лесе паўстанцы хай будзе асцярожны. Бацюшка, святы чалавек, зразумеў гэта як пагрозу. Данёс і прыехалі казакі. Чалавека адправілі ў Сібір. Данос стае формай вырашэння пытанняў. 26 жніўня 1863 году без аніякіх тлумачэнняў у горадні арыштоўваюць і самога Андерсена. Спачатку яму смешна, ён жа ж брытанскі падданы, а пасля не да смеха. «Дазвольце зірнуць ваш пашпарт», кажа паліцмайстар, пасля чаго камечыць дакументы, засоўвае сабе ў кішэню. «Ну, цяпер вы яго не маеце». Арыштоўваюць таксама і графа Біспінга і ягонага слугу немца. І вось тут для аўтара пачынаецца сапраўднае знаёмства з матушкай Расеяй. У турме. Гарадзенская турма, яна, дарэчы, і зараз турма. І зараз там таксама утрымліваюць палітычных вязняў, як і 160 гадоў таму. Смярдзючая камера, вядро прыбіральня нячышчанае ніколі, баланда, якая нагадвае змесціва таго вядра, цемра, допыты. Андерсену закідваюць пастаўкі зброі паўстанцам. Доказ віны яго нататкі, дзе ёсць словы «Poland» і «Russia». Словы знайшоў у тэксце мясцовы равін, якога ўзялі як эксперта, бо ніхто ангельскай мовы не ведае. Равін, дарэчы, таксама не ведае. Усе лісты Андерсена да брытанскага консула з турмы не выходзяць, бо яны па-ангельску, і ніхто не можа іх прачытаць. Замкнёнае кола. І сядзеў бы ён вечна, каб не выпадковасць. У горадні аказваюцца брытанскія падарожнікі. Яны дамагаюцца ў губернатара вызвалення суайчынніка. Прозвішча аднаго з іх паліцмайстар пачуў як «дуйнаеў». Фразу «do you know» расіяне не ведалі. Андерсена дэпартуюць. Свабода. Ну і вось едзе ён у цягніку ў бок Прусіі.
Яго суправаджае казак з 2 пісталетамі і шабляй. Дарэчы, канвой таго самага казака брытанец меў яшчэ і аплаціць 3 рублі. І вось у самым фінале вельмі глыбокая сцэна. Развітваючыся з казаком, я зрабіў яму невялікі падарунак, і той безупынна выяўляў сваю ўдзячнасць, цалуючы мне рукі ды калені, пакуль мы яшчэ былі на платформе, ды ішоў за мной да самых дзвярэй вагона, гучна ды шматслоўна выказваючы словы ўдзячнасці, пакуль цягнік не знік з поля зроку. То бок, грозны казак з шабляй і пісталетамі, які учора ганяў нагайкай жанчын ці жыткоў, стае на калені і цалуе рукі каму? Брытанцу, шпіёну, нехрысцю! За 3 рублі? Ды нейкі там сувенір. Вось гэта ўся сутнасць імперыі, матушкі Расіі, якую Андерсон убачыў на свае вочы. А што з графам Біспінгам? Ссылка ў Арэнбургскую губернію. Маёнткі графа па асабістым рашэнні Муравьёва ідуць на продаж асобам русского происхождения, каб не ў чужыя рукі, а ў расійскія. Андерсон піша: лёс графа Біспінга – гэта лёс сотень і тысяч людзей, якія з'яўляюцца ці з'яўляліся землеўласнікамі ў Літве ці ў суседніх губерніях. Усталяваная сістэма ўяўляе сабой сістэму татальнага ачышчэння краю. Ачышчэнне краю ад жыхароў таго краю, ад яго эліты. Як вам? Заўважце, Біспінг не быў прыхільнікам паўстання, лічыў яго несвоечасовым, шкодным. То бок, лаяльны, нелаяльны, неістотна. Ты не рускага происхождения, не свой. А зараз, як думаеце, змянілася імперыя? Іхныя метады, іхняя армія, бюракратыя, ці засталася такой самай? Пішыце ў каментарах, калі вам бяспечна. А на сёння мы развітваемся. Да сустрэчы. Гонар і годнасць.